Ну что, сябры, прывітанне ўсім. Скажите, калі ласка, як мяне чуваць? О, першыя рэакцыі. Да, скажыце, як гук, калі ласка, каб мы маглі пачаць ужо дакладна і ні на што не адцягвацца. Выдатненька. Ну што, нас ужо 14 чалавек. Класна. Вельмі рады вас усіх бачыць. Дзякуй вялікі, што далучыліся. Ой, пачакайце, у меня здесь трэба... Иди сюда. Иди сюда. Кот буянец, блин, не дае стрым праводзіць. Можа яго эти КДБшнікі зарадзілі, я не ведаю. Так. Ну што? Пачнем, як звычайна, з падзякаў данацерам. Значыцца, гэта, як заўжды, мае патроны Александр Б, Саша Р і Анеля К. У мінулыя 2 тыдні было 2 данацера ўсяго. Гэта ананім, якога я выдатна ведаю, што гэта за ананім. Ён зараз мяне таксама глядзіць, дзякуй яму вялікі. І юзер Адарві Рог, таксама ўжо не першы раз данаціць. Я разумею, сябры, што, напэўна, зараз не лепшы час кагосьці прасіць аб данатах, казаць, там, заклікаць, давайце грошы і гэтак далей, да, таму што многія на ўдаленцы, многія хтосьці звольнены, хтосьці пераведзены там на больш, кто-то там на 0,75 стаўкі, на 0,5 стаўкі пераведзеныя, вось, у кагосьці ўвогуле праблемы там з працай і так далей, але тым не менш, сябры, буду ўсім удзячны, калі хтосьці заданаціць хто колькі можа, усе спасылкі можаце паглядзець у апісанні відэа, і там таксама сярод моих відэо астатніх вы можете пабачыць, што у меня там есть відос, такі называется «Гуртуемся і перамагаем». І там у гэтым відосе я дакладна і падрабязна расказаў, на што пойдуць вашыя данаты. Таксама часам зрэдку я магу данаты патраціць на нейкія рэчы першачарговыя, якія мне для жыцця патрэбныя. Гэта бывае рэдка, але ўсё ж такі час ад часу бывае. Вось, але ў асноўным ўсё ідзе, канешне, на развіццё канала. Гэта рэклама, тэхніка і мая асабістая адукацыя. Таму буду вам вельмі ўдзячны, сябры, калі вось у версе можете паглядзець Patreon, альбо просто на Patreon падпісацца. Это ідэальная штука, там літаральна 5-10 долараў у месяц, і ўжо робіць мне вялікае, так бы мовіць, падспор'е. Вось. І яшчэ гэты тыдзень у мяне быў даволі багаты на відос, я вельмі шмат рабіў. Усяго вельмі шмат дзе паспеў здымацца. Па-першае, гэта школа экстрэмізма, 6, по-моему, 5 ці 6, уже заблытаўся. Выпуск выйшаў з Андрэем Павуком. Вось. І там мы разбіралі такі панятак дэмакратыя. Зайдзіце, каму цікава, у мяне ў стужцы, можаце паглядзець. Таксама я выпусціў 3 відосы, падкаст і 1 спартыўны відос і 1 відос пра камуну Нідэркауфенген. Буду вельмі ўдзячны, калі вы ўсё гэта зацэніце, калі яшчэ не зацэнілі, паставіце лайк абавязкова. Запомніце, гэта вельмі важна, для таго, каб болей людзей пабачылі гэтае відэа. Паставілі лайк, паглядзіце, гэта ўсе спасылкі на апошнія мае працы гэтага апошняга тыдню толькі. Гэта ўсё ёсць у апісанні. Абавязкова зацэніце. Так, пра што мы будзем сёння размаўляць? Перш за ўсё, гэта дзень сённяшні, што сёння за дзень. Сёння 12 кастрычніка, акрамя таго, што хачу ўсіх хрысціян, усіх вернікаў павіншаваць з Пасхай, з Вялікаднем, з вялікім святам, калі, як мы ўсе ведаем, Хрыстос уваскрос, сімвалізаваўшы тым самым перамогу дабра над злом, якую мы, хрысціяне, адзначаем зараз штогод, усіх са святам. Вось, усім Христос уваскрос. Вось, у гэты светлы дзень.
Па-другое, мы... уже першы данацік прилетел, дзякуй вялікі. Па-другое, мы сёння разглядзім, што ў гэты дзень, акрамя воскресення Ісуса Хрыста, цікавага адбылося ў гісторыі рэвалюцыйнай, менавіта гісторыі вызваленчай, я вам раскажу. Потым мы пагамонім пра грамадзянскую супольнасць, чаму зараз настае яе зорны час, чаму яна робіцца суб'ектам палітыкі і якім чынам нізавы рух валанцёрскі у агульным і сёння у сённяшняй Беларусі вось этой каранавірусная движуха у прыватнасці з'яўляецца суб'ектам палітыкі і чаму ён важны для нас, для прыхільнікаў перамен, для анархістаў, экстрэмістаў, што мы мусім рабіць у звязку з гэтым і чаму ў гэты рух варта ўключацца, як ён можа рэальна змяніць нашу краіну. Аб гэтым я вам раскажу. Потым мы пагамонім пра здзелку ОПЕК, якая зараз была якая спачатку сарвалася, потым Расія зноў у яе ўступіла, і як гэта звязана з коштамі на нафту, што адбываецца ўвогуле з сусветным рынкам нафты, і што чакаць нам, беларусам, у прыватнасці ў звязку з усім гэтым. Ну і пад канец, карацей, вас чакае такая прыкалюха. Вы бачылі, што я напісаў у апісанні відоса, што у самнейле для відоса, што ў мяне знайшоўся двайнік у ЗША. І гэта будзе такая невялічкая інтрыжка, якую я раскрыю напрыканцы відоса. І зараз слухайце, у чым прыкол. Задаю загадку. Загадка і розыгрыш адначасова. Загадка такая. У мяне у ЗША знайшоўся двайнік па імені. Аднак у палітычным плане ён мой поўны антыпод. Ён таксама блогер, таксама палітычны дзеяч. Аднак яго, я думаю, гэта вельмі кепскі чалавек. Лепш бы яго не было. Хто здагадаецца, аб кім ідзе гаворка, і хто першы мне тут у чацік напіша імя і прозвішча гэтага чалавека, гэта амерыканец, даю падсказку, таму той выйграе прыз. Прыз на выбор. Альбо вось такая вось цішотка, у мяне ёсць розныя памеры, ёсць жаночыя. Калі раптам вашага памера не знойдзецца, я вам абяцаю, я адмыслова для вас зраблю новую. І альбо моя кніга «Фарбы паралельнага свету» за бясплатна, перасылка за мой кошт, вядома. На выбор. Каму цішотка, каму кніга, каму што падабаецца. Першаму чалавеку, які напіша, аб кім ідзе гаворка, у маёй загадцы. Вось. Зараз пачытаем, што ў чаціку напісалі, і пагналі па нашых тэмах. Так. Уся тая ж кампанія. Григорій Антонов, Зен Аркейд і братішка. Прывітанне ўсім, хлопцы. Дзякуй, што завіталі. Што, калі пытанняў няма, 15 чалавек нас глядзіць, вельмі класна, прыемна, і пагналі такім чынам па тэмах нашага сённяшняга стрыма, па парадку. Што адбылося 12 красавіка 1918 года, то бок 102 гады таму. 102 гады таму адбылася вельмі буйная зачыстка. Нет, не то. Зачыстка бальшавікамі анархісцкага руху ў Маскве. У ноч на 12 красавіка 18 года пачалося ў Маскве так званае разбраенне анархістаў. Тады атрады чакістаў, чырвоных курсантаў і іншых зацятых прыхільнікаў бальшавіцка-леваэсэраўскай улады атакавалі памяшканні, у якіх якія былі занятыя Маскоўскай федэрацыяй анархісцкіх груп, атрадамі Чорнай гвардіі, анархісцкімі бібліятэкамі, тэатрамі, камунамі і выдавецтвамі. Зараз бы гэтыя памяшканні назвалі бы сквотамі, а тады гэта былі проста асабнякі буржуазіі, занятыя пад анархісцкія структуры, элементы анархісцкай інфраструктуры і іхнія культурныя памяшканні. На той момант у Маскве анархісты трымалі 26 асабнякоў. Уявіце сабе, да? Ось сёння быў Мінск, да? 26 асабнякоў з анархістамі.
І справа ў тым, такая была палітычная сітуацыя ў краіне, што іхнія сілы імкліва раслі. Працоўныя тады ўсё больш расчароўваліся ў бальшавізме, і анархісты раслі ў папулярнасці. Вельмі шмат працоўных і былых учорашніх сялян запісваліся ў шэрагі анархістаў. Канешне, бальшавікі не маглі на гэта спакойна глядзець, і гэта рабілася для іх страшнай праблемай. Вось што піша аб гэтым здарэнні вядомы анархіст Усеволод Волин. В ночь на 12 апреля все анархистские организации Москвы, в том числе Федерация анархистских групп Москвы, под лживым и абсурдным предлогом нагодой было очищение Москвы от бандитов, от рабовников, криминальников и так далее, были разгромлены полицией и войсками. В течение нескольких часов город имел вид осажденного. То есть Москва была литерально як на осадном становище. В акции участвовала даже артиллерия. Эта операция послужила сигналом к разгрому либертарных организаций почти во всех крупных городах страны. Как всегда, провинциальные власти в своем решении превзошли столичные. У 3 месцах анархісты аказалі ўзброены супраціў, у 3 месцах у Маскве. І гэты супраціў цягнуўся 10 да ранку. Самы буйны супраціў быў аказаны на Малай Дмітраўке. Вось гэты асабняк, вы яго зараз можете бачыць на слайд-шоу. Малая Дмітраўка 6. Вось там был дом анархії, так званых. Это самае такое буйное анархістскае памяшканне было. Самае вядомае, і самае шмат анархістаў там тусавалася. І в неасобных месцах супраціў зацягнуўся да 14 гадзін наступнага дню. Пры штурме аднаго з маёнткаў чырвоным нават прыйшлося задзейнічаць артылерыю. Колькасць бальшавікоў, задзейнічаных у аперацыі, ацэньваецца гісторыкамі ў 5-6 тысяч. Разумееце? Па афіцыйных дадзеных было забіта падчас гэтай аперацыі 40 анархістаў і каля 12 чэкістаў. Арыштавана было больш за 600 анархістаў, і многія з іх пазней былі расстраляныя. У той жа дзень ВЧК гэта чрезвычайная камісія, забараніла газеты «Анархія» і «Голас труда». Ну, то бок, бачыце, бальшавіцкая дыктатура, да, там, вось, аб чым кажа гэты факт, да, што гэта было ўжо, атрымоўваецца, 13 красавіка пазабаранялі анархісцкія газеты. Гэта кажа аб тым, што бальшавіцкая ўлада, да, яна сам себе абвяшчала рабоч, працоўнай, дэмакратычнай, да, але яна такой не была з самага пачатку. То бок, вельмі часта ад марксістаў, да, там сучасных прыхільнікаў бальшавізма, да, там трацкістаў можна пачуць, што ой, ну маўляў, там мы там былі, ну там не мы, там камуністы, да, былі ад пачатку працоўна-сялянскай партыі, былі дэмакратычнымі, але вось потым буржуазныя элементы праніклі, потым произошла пад Сталінам дэфармацыя, і вось стала таталітарная партыя і таталітарная дзяржава. Аднак вось на прыкладзе гэтага, да, мы бачым, што гэта так было ад пачатку, то бок гэта яшчэ толькі 18-й год, яшчэ году не прайшло ад таго, як бальшавікі ўзялі ўладу. І ўжо яны пачалі забараняць, і пабачце, не газеты і часопісы буржуазіі, не там часопісы белагвардзейцаў, а анархістаў, рэвалюцыянераў, з якімі разам яны вось толькі-толькі рабілі рэвалюцыю. Разумееце? І вось, у тую ж ноч аналагічная зачыстка пачалася ў Варонежы і ў шэрагу іншых гарадоў. І ў Варонежы, дарэчы, вулічныя баі анархістаў і чырвоных працягваліся ажно 3 дні. Удар гэты рыхтаваў асабіста Лев Давидович Троцкий. Зараз я вам покажу слайдик. Сорі. Невеличкая тэхнічная непаладка. Ладно, не буду показывать вам Троцкого лишний раз, просто процитую. Тут просто у меня подглючивая ОБС, тому выбачайте, такая штука. Просто процитую. Он сказал: «Наконец, советская власть железной метлой избавляет Россию от анархизма». Але ж самое смешное, что литерально праз некалькі год сам же Сталин гэтаксама железнай метлой пазбавіць Россию от Троцкага. Ну, а пасля увогуле яго заб'е ў Мексіцы. Да? Вось бачыце, якая іронія судьбы і ў той жа час справядлівасць.
Разгром Федэрацыі анархісцкіх груп Масквы, што цікава, рабіўся сіламі чэкістаў, латышскіх стрэлкоў і чырвоных курсантаў. То бок, глядзіце, каго прыцягнулі. Яны прыцягнулі самых верных людзей, якія былі гатовы выканаць любы загад. То бок, гэта чэкісты, да, менавіта прафесійныя служкі бальшавізма, латышскія стрэлкі, то бок, гэта фактычна ну, такія... Блин, почекайте, что-то у меня... не, все нормально. То бок, это латышские стрелки, фактично легионеры, да, это оккупанты, якія не былі задзейнічаныя ў рэвалюцыйным працэсе непасрэдна ў Расіі, якія прыйшлі з-за мяжы, то бок, это такія былі, ну, можна сказаць, апрычнікі, да, замежныя. І чырвоныя курсанты, то бок, это тыя, хто ўжо на працягу там амаль году быў прамыты савецкай уладай, да, то бок это іхняя моладзь цалкам як маладыя ідзілаўцы, да, вось это іх называюць львята халіфата, да, вось это малалеткі, да, якіх там у ідзіл лагерах расцят і сама дзяцінства прамываюць мазгі там за халіфат, за іслам і астатняе. Вось аналагічныя былі чырвоныя курсанты, то бок это мега лаяльныя былі бальшавікам сілы. І ані чырвоная армія, ані чырвоная гвардія не былі прыцягнутыя да гэтай аперацыі. Чаму? Таму што яны у той момант у іх шэрагах было вельмі шмат людзей, якія спачувалі анархістам. Бо хто такая чырвоная армія была ў 1918 годзе? Гэта мясцовыя працоўныя, сяляне учорашнія. Яны маглі рэальна не выканаць загад, яны маглі адмовіцца. І бачыце, ім бальшавікі не давяралі сваёй жа уласнай чырвонай арміі, не давяралі ў справе падаўлення іншых рэвалюцыянераў. І гэта адбывалася па ўсёй Расіі, і анархісты па ўсёй Расіі чынілі жорсткі супраціў. Яны, паведамляецца, што яны вось у красавіку месяцу змаглі захапіць горад Новачеркасск на некаторы час, горад Бургуслан і горад нават Курск на 19 дзён. Асабліва упорствавалі анархісты ў Самаре, дзе пасля разбраення ўжо 17 траўня разам з эсэрамі-максімалістамі паднялі новае паўстанне супраць бальшавікоў. То бок, як бачым, яны не цярпелі гэта, да, так моўчкі склаўшы галаву, яны рэальна супраціўляліся гэтай новай бальшавіцкай уладзе і іхняй спробе навязаць вось гэты новы таталітарны рэжым, таталітарную дзяржаву пад вывескай працоўна-сялянскай дэмакратыі, да. Ну, а потым, да, конечно, як вы ведаеце, бачыце самі з гісторыі, все это скончылася, ўсё ж такі сіла сілу ломіць, да, то бок анархістаў падавілі моцным узброеным такім нападам, да. Аднак ўсё ж такі анархісты працягнулі супраціў у Расійскай імперыі, і быў у 1919 годзе выбух у Леонтыўскім перазавулку, якім была забіта вялікая частка маскоўскага ЦК партыі, і Ленін уцалеў толькі цудам, таму што ён на гэтае паседжанне спазніўся. Выяўляецца, у 19 годзе анархісты ледзь не забілі Леніна. Вось, потым быў паўстанне ў Кронштадце у сакавіку 1921 года. Хто памятае, я прысвяціў яму яшчэ асобны стрым. Ну, не стрым, кавалак стрыма, вось літаральна недавно ў сакавіку. І Махновшчына, канешне, Махновшчына, да жніўня 1921 года на поўдні ўкраіне яны ўжо змагаліся, Махно і паўстанцкая армія Махно змагаліся ўжо непасрэдна з бальшавікамі. Вось, а потом што адбылося? Потом бальшавікі ж тады рабілі гэта разам з левымі эсэрамі, бо ў іх быў супольны ўрад. Потым жа бальшавікі з такой жа сілай зачахлілі і левых эсэраў, якія ім дапамагалі гэта ўсё рабіць. І потым ужо непасрэдна пачалі пазбаўляцца ад любых апошніх прызнакаў дэмакратыі, і так званая дыктатура пралетарыята вельмі хутка перарасла ў дыктатуру камуністычнай партыі. Аднак гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Проста вельмі павучальна яна тым плане, што як бачна, што ніколі не трэба дапамагаць контррэвалюцыянерам, да. Вось Троцкі крычаў там: да, там, давейце анархістаў, это неправільныя рэвалюцыянеры, вось мы зараз усталюем дзяржаву, навядзем парадак. Троцкага загасіла контррэвалюцыя сталінская. Левыя эсэры дапамагалі бальшавікам знішчаць анархістаў? Дапамагалі. Іх саміх літаральна праз некалькі месяцаў зачахлілі бальшавікі. Ну, то бок, заўсёды трэба стаяць да канца, пряма,
і шчыра на баку рэвалюцыі, на баку свабоды, на баку паўстаўшых працоўных мас, і тады цябе не спасцігне лёс здрадніка, і ты не будзеш знішчаны сваімі учорашнімі, так бы мовіць, хаўруснікамі. Вось. Дзякуй, асобна хацеў падзякаваць Анатолію Дубовіку за дапамогу у складанні вось гэтага календара выдатнага і за прадстаўленне файных матэрыялаў. Яшчэ па спасылках у апісанні вы пабачыце некалькі матэрыялаў вельмі класных якраз на тэму вайны анархістаў і бальшавікоў у 18 годзе. І там таксама ёсць кніга Всеволада Воліна «Неизвестная революция 1918-1921», якую я ўсім яшчэ раз, другі раз запар, я ўсім вельмі раю яе прачытаць абавязкова. Яна здаравенная, у PDF-ка там, да, яна реально великая, аднак вы просто адкрыеце для сябе гісторыю рэвалюцыі з абсалютна новага боку. Тое, што вам ніколі не раскажуць у школе, у бальшавіцкіх падручніках, ці там у навукова-папулярных перадачах. Там просто такі невядомы пласт вось гэтага народнага бунту, народнага паўстання. Вы просто адкрыеце для сябе вось гэтыя падзеі зусім з іншага боку, раней невядомага. Вось. Ну, з гэтым такім чынам сканчаем і зараз будзем глядзець, што у нас у чаціку. Упс. Так, юзер братишка чамусь увесь час чуе ў мяне бурленне ў жываце. У мяне няма зараз бурлення ў жываце. Я не ведаю, можа, это у тебя там бурліць увесь час, і ты думаешь, што гэта ў мяне то на відосах бачыць, на там пракрытую, то тут кажа тебе чуваць бурленне ў жываце. Не, такога не можа быць. Егор Молчан. Дзень добры, дзень добры. Так, пытанняў няма, 17 чалавек нас слухае. Пагналі далей па спісе. Што яшчэ хацеў вам расказаць? Ну, напэўна, калі вы сочыце за маімі соцсеткамі, я веру, вы за імі сочыце, да, інакш як бы вы патрапілі на гэты стрым, што я арганізаваў яшчэ некалькі тыдняў таму, ну, там, лічы месяц таму ўжо, да, чацік, які называецца «Дапамога Беларусь». Чаму я вырашыў гэта зрабіць? Калі пачалася толькі такія першыя, як сказаць, прызнакі, да, пандэміі вось гэтай на Беларусі, я пабачыў аб'яву на пад'ездзе у нейкай Юлі, гэта ў СМІ публікавалася, да, якая напісала, што вось, маўляў, я хачу дапамагаць, калі нехта ў пад'ездзе не хоча ці не можа, ці баіцца хадзіць у краму са старых людзей, то я гатовая дапамагчы, ну, маякніце мне, пазваніце, і я схожу за вас. Вось. І я тады зразумеў, што зараз, хутчэй за ўсё, гэта будзе не адзінкавы такі выпадак, калі людзі будуць дапамагаць адзін аднаму, бо хто б што не казаў, хто б што там не выдумляў, але беларусы, насамрэч, у іх даволі моцны інстынкт узаемадапамогі. Беларусы рэальна не кепска самаарганізуюцца ў параўнанні з іншымі нацыямі. Не гледзячы нават на гэтую всю атамізацыю, якую нам навязваюць увесь час, не гледзячы на это увесь час далбёжку ад улады за малейшыя, нават не палітычныя, там, гарызантальныя супольнасці. Усё роўна беларусы здольны адзін аднаму дапамагаць. І я так уцяміў, да, пакубаторыў, падумаў, што, ну, хутчэй за ўсё, зараз такіх выпадкаў будзе ўсё больш і больш, і трэба гэтым людзям даць нейкую пляцоўку, дзе яны маглі б бачыцца між сабой, адзін з адным. І дапамагаць адзін аднаму, і арганізоўвацца, і гуртавацца, і выстраиваць усё больш дасканалыя, усё больш хітрыя, складаныя вось гэтыя сістэмы ўзаемадапамогі, каб гэта не адна Юля была недзе там, да, а там 3 такіх Юлі, 2 Пеці, і потым яны на раёне сарганізаваліся, арганізавалі свой чат, развозяць там прадукты, і т.д. і т.п. Я так падумаў, у меня такая, ведаеце, палітычная чуйка спрацавала, што зараз гэта мусіць выстрэліць. І, блін, і так і адбылося. Я зрабіў гэты чат. Я ад пачатку ўвогуле не планаваў там асабліва ўключацца, мне думаю, все, буду мадэраваць толькі чат і ўсё. Думаю, я не буду ніякім валанцёрствам займацца, няхай людзі там, як бы я стварыў, да, няхай там арганізуюцца. Але потым мяне затрымалі мусара. І многія расцэнілі гэта як тое, што я быў затрыманы з-за гэтага чаціку. І это дадало чаціку такой раскруткі. На сёння там ужо больш за 1000 чалавек. Вось. І
я зразумеў, што ўсё ж таки прыйдзецца патроху ў гэта ўключацца, бо па-першае, мадэрацыя вельмі шмат часу займае. Па-другое, з гэтага выраслі новыя праекты. Самы важны гэта мапа ўзаемадапамогі. Гэта вось рэспект людзям, якія там прысутнічаюць. Гэта Юрый і Зміцер, да, якія змаглі зрабіць гэтую мапу, і яна зараз стала просто найлепшым, я лічу, плодам. Там зараз пад 30 адрасоў на гэтай мапе, людзей, якія гатовыя аказаць дапамогу, і каля 20, якія запыталі гэту дапамогу. Яны ўсе праз Google форму наносяцца на мапу даволі такі аператыўна. І таксама там людзі ловяцца, пішуць, каму нешта патрэбна, каб не наносіцца, напрыклад, на мапу, яны пішуць прямо ў чацік, і ім прыходзіць дапамога, адразу прылетае. Ці не адразу, ці троху пазней. Вось. Дзеляцца карыснай інфармацыяй, парадамі. Канешне, прыходзіцца мадэраваць, там чысціць всялякую канспіралогію, паніку, оф-топік там і гэтак далей. Але ўсё ж такі вельмі класна, што там адбываецца. І чаму я лічу, што вось гэты праект, да, і ў прынцыпу нізавыя валанцёрскія рухі, яны з'яўляюцца рэччу палітычнай, і чаму яны важныя для нас, для анархістаў і для прыхільнікаў пераменаў. У Беларусі, глядзіце, што адбылося. Адбыўся ў пэўнай ступені параліч дзяржаўных структураў. Яны не змаглі прадаставіць нармальную інфармацыю грамадзянам па палітычных прычынах, яны не змаглі забяспечыць медыкаў неабходным абсталяваннем падчас гэтай пандэміі і ўсяго астатняга. І яны не змаглі наладзіць як след абмежавальныя меры. Людзям прыходзіцца самім не весці дзяцей у школу, сядзець, старацца дома, пераходзіць па магчымасці на ўдалёнцы. То бок дзяржава паказала сваю асаблівасць у сферы нездольнасці дапамагаць слабым, у сацыяльна неабароненым, і дапамагаць медыкам. Дзяржава паказала сваю поўную нерастаропнасць, несастаятельнасць і залежнасць ад некампетэнтнасці аднаго чалавека. То бок, вся гэта здаровая сістэма, да, яна не можа быць належным чынам запушчана. Чаму? Таму што у нас адзін чалавек, ён, недалёкі, прямо скажам, да, ён не чытае тэлеграм, ён не чытае справаздачы ў Сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Ён вельмі косны, так бы скажам, да. І з-за гэтага пакутуем мы ўсе, 9 мільёнаў насельніцтва Беларусі. А найперш пакутуюць медыкі. Бо якая можа быць экстранная мабілізацыя дзяржаўнага апарата, калі там наверху сидзіць Лукашенко і кажа, это все психоз, лічыцеся там трактарам, гарэлкай і так далей. Якое можа быць масавае, якаснае інфармаванне насельніцтва, перш за ўсё неабароненых груп, да, старых. Калі з тэлевізора ён кажа, задае вось такую вось дэмабілізацыйную рыторыку, задае такі тон, што это все фігня, козачкі, хадзіце в парк, пагуляйце, трактары і так далей. Разумееце. І тут яны паказалі поўную сваю нездольнасць штосьці рабіць. А яшчэ і бюракратызм, таму што вельмі часта вось зараз у чацік пішуць, што людзі хочуць дапамагчы, а на лекараў ціснуць, каб яны не прымалі дапамогу. Уяўляеце сабе? Тут у меня уже пытание до самих лекаров, да, что когда тебе приносят маски, а он скажет, ой, нет, я не буду, меня начальство наругает. Пробачьте, мне такого человека не шкода, да, когда ты до такой ступени раб, что тебе слово начальства важнейшее за властное здоровье, тут уже, как говорится, тут это наши полномочия все, да, тут уже ты ничего не можешь зрабіць, ты не можешь его примусить быць не рабом, ты не можешь его примусить клопотиться об властном здоровье, да, потому что, любой здоровый человек сказал бы, начальник, да пошел ты нахер, я хочу быть здоровый, я хочу никого не заразить, я возьму гэтыя пельчатки, возьму гэтыя маски и буду их працаваць. Хочешь, звольняй, тем больше відавочна, что никто никого не звольнит, зараз наадварот недохоп персоналу, да. Это ладно, были то бок такі бюракратызм, что трэба ж яшчэ правесці гэтую дапамогу належным чынам праз все эти юрыдычныя правалочкі, там аформіць, праз гэтыя накладныя, зарэгістраваць і ўсё такое. Вось. Такім чынам, это я да чаго прывожу, што это адбыўся у пэўнай ступені параліч дзяржавы. Наша такая крутая, супер там, якобы моцная дзяржава, да, якая у кожнай дзірке затычка, да, якая суне там свой лыч паўсюдна, яна аказалася у сітуацыі рэальна экстрэмальнай, і яна проста, прабачце, абасралася. Яна паказала сваю недзеяздольнасць. Аднак свята места пуста не бывае.
калі людзям патрэбная дапамога, калі ёсць запыт на нейкія рэальныя актыўныя дзеянні па ратаванню жыццяў, тут выходзіць на арэну самаарганізацыя. Тут паўстаюць нізавыя структуры, якія нікога не пытаюцца, можна нам, а пожалуйста, а вот можна мы тут арганізуемся, расклеім улёткі, а можна мы прынесем маскі, яны просто бяруць і робяць. Арганізуюцца самі, не чакаюць ніякіх загадаў. Вось. І гэта вельмі класна, і гэта вельмі важна, бо толькі на грунце вось такога вось, как бы Крапоткін сказал, пачына, да, толькі на грунце вось такое вось імпульса народнага можа быць пабудаванае самакіраванае грамадства. І толькі на грунце вось такіх вось імпульсаў адбываюцца рэальна сапраўдныя сацыяльныя рэвалюцыі, якія дазваляюць не толькі скінуць, я зараз кажу не пра рандомны бунт, што взялі, скінулі там нейкага дыктатара, на наступны дзень наступны дыктатар прыйшоў, да, замест яго, а рэальна сацыяльныя рэвалюцыі, якія змяняюць адносіны ўнутры грамадства. Вось, і таму гэта вельмі класна, што ў Беларусі такое адбылося. І я рэальна бачу, што вось зараз такі гістарычны адрэзак, калі гэтая грамадзянская супольнасць яна можа праявіць сябе напоўніцу і рэальна змяняць Беларусь. Чаму? Зараз я пералічу, чым менавіта чым самаарганізацыя паспрыяе пераменам і чаму яна з'яўляецца рэальна фактарам палітыкі. Па-першае, самаарганізуючыся вось так вот знізу, без загадаў, без іерархіі, па ўласнай ініцыятыве, мы павышаем давер адзін да аднаго. То бок, глядзіце, вось наша мапа, да? На мапе указаныя адрэсы, не адрэсы, тэлефоны людзей, да? Людзі на мапе указаныя зборы грошаў. Аднак яшчэ ніхто, то бок даволі шмат такіх асабістых дадзенаў. Аднак я яшчэ не атрымаў ніводнага сведчання таго, каб хтосьці гэтымі асабістымі дадзенымі злоўжываў, каб кагосьці ашукалі, ці там кінулі на грошы. І заўважце, у любым валанцёрскім руху, так, такое часам здараецца, там фейкавыя зборы грошаў і так далее, але яны рэальна складаюць статыстычную проста пагрешнасць. Большасць людзей рэальна дапамагаюць друг другу шчыра і не падманваюць адзін аднаго. Абсалютная большасць. То бок тут абсалютна рушыцца вось гэты міф пра изначально злого чалавека, што вот людзі все изначально злыя, і каб стрымаць іхнія злобныя інстынкты і жаданне пажраць адзін аднаго, патрэбная дзяржава. Вось хай будзе адна сіла, адзін большой дядзя з дубінкай, но он будзе караць усіх, каб все трымалі сябе ў норме. І зараз мы бачым, што вось няма ніякага дзядзі з дубінкай. Хочаш, можна злоўжываць, да? Хочаш, можна там, не ведаю, ашукваць кагосьці. Аднак гэта ніхто не робіць. Амаль што. Вось. І таксама мы кааперуемся з незнаёмымі людзьмі, якіх мы бачым упершыню ў жыцці, а можа нават і не бачым, а толькі чытаем іх у тэлеграме, да? І мы з імі кааперуемся, мы ад пачатку даем ім пэўны давер. І гэта таксама, вось выбудова гэтага даверу між грамадзянамі, гэта рэч, якая супер важная для любых пераменаў, асабліва радыкальных у грамадстве, асабліва пераменаў у лепшы бок. Потым мы пераадольваем атамізацыю, то бок мы вырываемся з гэтага вось пухіра, да, у якім мы жывем, які нас памясціла дзяржава і спажывецкае грамадства. І пачынаем кантактаваць адзін з адным. І тут парадаксальна, што хаця сама сітуацыя, да, то бок эпідэмія, яна вымагае ад нас ізаляцыі і не кантактаў з навакольнымі, каб не заразіцца. Усё роўна мы гэта пераадольваем праз самаарганізацыю і ўсё роўна выходзім на пабудову нейкіх структур. Часам віртуальных, часам мы нават не бачым адзін аднаго. Вось я, напрыклад, да, вось гэтай працы удзельнічаю на 99% віртуальна. Ну вось сёння толькі маскі занёс на Food Not Bombs, да, і ўсё. А так у астатнім я толькі каардыную людзей, там дапамагаем звязваць між сабой, піяру нашу карту ўзаемадапамогі, выконваю такія чисто тэхнічная праца, то бок я, в отличие там, ад Стрыжака, там, ад Дарашкевіча, я не езжу по медикам, не приношу ім скрыні, да? Я выконваю іншую кшталту працу. Аднак усё роўна я вось в такім вось юнайце з вялізнай колькасцю іншых людзей. Вось. Мы пераадольваем атамізацыю. Па-трэцяе, мы ствараем структуры, якія могуць перажыць пандэмію і прыгадзіцца ў будучыні для любых іншых цэлей, для любой іншай самаарганізацыі. Перш за ўсё, канешне, адстойванне сваіх правоў. Глядзіце, зараз ужо стварыліся чаты у тэлеграме па гарадах, то бок людзі знаёмяцца, яны пачынаюць знаёміцца і рабіць штосьці разам, а гэта ўжо вельмі небяспечна
і вельмі ну, карацей, да, это вельмі небяспечна для аўтарытарнага рэжыму, бо ён грунтуецца на атамізацыі і недаверы людзей. Каб мы думалі, што ось мы там адзін аднаго, зараз я там пайду, скажу нешта ці зраблю, а мяне іншы не падтрымае, а яшчэ пойдзе ў міліцыю здасць і так далей. А тут мы выбудоўваем структуры, якія, дай Бог, я бы вельмі гэта хацеў, яны перажывуць гэтую пандэмію і могуць потым выстраліць, прынамсі, пэўная іх частка, падчас нейкіх іншых падзей. Людзі, ось, я крытыкую Ціхановскага, да, вельмі часта, і не скажу, што я яму вельмі давяраю, але вось ён замуціў вельмі класную штуку, хаця вось гэтыя зборы па гарадах. Людзі проста збіраюцца нешта абмяркоўваць. Яны не ходзяць нікуды, не міцінгуюць, нічога, яны проста збіраюцца, знаёмяцца між сабой, завязваюцца гэтыя гарызантальныя сувязі, з якіх потым і вырастаюць рэвалюцыйныя суполкі. Я ўжо казаў, паглядзіце, каму цікава, у мяне відэа на канале называецца «Як працуюць спецслужбы». Вось я аб гэтым казаў, што вельмі важны складнік рэвалюцыі – гэта давер між людзьмі. Гэта вось іхняя супольная дзейнасць, любая, не абавязкова палітычная. Вось глядзіце, у Егіпце, ў Украіне футбольныя фанаты выступілі адзіным фронтам на баку рэвалюцыі. І Турцыі тое ж самае была падчас пратэстаў у парку Гезі ў 2014 годзе. Хаця яны ўвогуле не палітычная сфера. Да, ну, это не палітычныя суполкі, да? Аднак яны выступілі адзіным фронтам на баку рэвалюцыі, таму што гэта суполкі людзей, якія адзін аднаго ведаюць і аб'яднаныя агульнай супольнай практыкай. Тое ж самае будзе і тут. Я вельмі спадзяюся, што людзі, якія раней былі ўключаныя ў валанцёрскі рух, яны неяк спрычыняцца ў далейшым да пераменаў. Не абавязкова там на барыкадах там коктейлі Молатава адзін аднаго падаваць, да? Нават не аб гэтым кажу. Хаця б нават проста зборы грошаў нейкія, хаця б праца ў медыях нейкая, да? Хаця б падтрымаць родных зняволеных, да? Калі там у кагосьці хтосьці на сутках сидзець, прыйсці там да ягонай, гэта ж знаёмства завязаныя ўжо, да? Прыйсці там да ягонай маці ці там жонкі, падтрымаць прадуктамі ці грашыма. Вось з гэтых вось мікрасувязяў, мікракрокаў узаемадапамогі і будуюцца вялізныя паўстанні. Вось. І яшчэ адзін момант, чаму вельмі важна, таму што людзі пачынаюць разумець свае сілы. Яны пачынаюць верыць у сябе і ў тое, што яны робяць. Яшчэ, як я ўжо казаў, для аўтарытарызма вельмі важна, каб мы не верылі ў свае сілы і бачылі сябе толькі такой песчынкай перад агромнай усемагутнай машынай дзяржавы. А тут мы бачым, што, прабачце, мы можам тое, чаго дзяржава не можа. І гэта людзей вельмі натхняе. І вось гэтага натхнення яго якраз вельмі не хапае беларусам. І я спадзяюся, што зараз яго трохи прыбудзе, што людзі проста аглянуцца і паглядаць: вау, вось мы ўсё гэта зрабілі мы, афігець. Пакуль дзяржава там кавыряла ў носу, у носе там казала пра трактары, не ведаю, там яшчэ нейкую херню неслі. Мы реально рабілі. І вось менавіта для гэтага я раблю ў межах вось этого проекта «Дапамога Беларусь», я раблю штотыднёвыя справаздачы, да? Хаця гэта вельмі марудная праца, вельмі такая нудная, да? Але я реально раблю падборкі штотыдзень, каб людзі просто бачылі вось гэтыя лічбы здаровыя, там эти десяткі тысяч масак, десяткі тысяч там еўра, там сотні там улётак па розных гарадах па ўсёй краіне расклееных і так далее. І каб людзі бачылі, што гэта не просто Вася, Петя і Юля зрабілі недзе, а гэта реально ўжо рух. І каб людзі разумелі, што я трошку, ты трошку, а разам мы моц. Вось, ну і такім чынам я падвожу да таго, што я думаю, ўжо робіцца відавочна, чаму нават не палітычныя валанцёрскія рухі, вось гэты наш рух, это реально, ён мае палітычную падаплёку, палітычны эфект. І я не буду хаваць, што для мяне гэта, напэўна, ў першую чаргу палітычны праект. Не ў тым плане, што ось я хачу праз яго там захапіць уладу. І не ў тым плане, што я там хачу, не ведаю, разлічваю, як, ну я ж не дурачок, да, што вось зараз з гэтага руха вырасце рэвалюцыйны рух у Беларусі, вось літаральна на заўтрашні дзень. Не, канешне. Але я ўжо рады, ўжо задаволены хаця б таму факту, што беларусы пачынаюць нешта рабіць разам. І людзі, якія раней не былі ангажаваны ўвогуле ні ў што, пачынаюць хоць нешта рабіць. І гэта класна. Я гэтаму вельмі рады. І таму вось гэта дапамога Беларусь, валанцёрства ва ўмовах аўтарытарнай дзяржавы, гэта ўсё палітычная дзейнасць. Палітычная – гэта значыць тая, якая мае адносіны да ўлады. І тут мы реально замяшчаем сабой уладны апарат дзяржавы ў нейкай невялічкай сферы. Паказваем тым самым, што ўсё мы можам,
што захочам, і замяніць і я вельмі спадзяюся, што калісьці ў людзей дойдзе, яны даспеюць і да такой ступені, што зразумеюць, што мы можам, калі мы ў гэтым змаглі дзяржаву замяніць, значыцца мы ў іншым таксама яе можам замяніць. У іншым, адным, трэцім, пятым, так можам і ва ўсім яе можам замяніць, калі захочам. Вось такія вось справы. Зараз пачытаем, што вы ў чаціку напісалі. Влад К. Для того, чтобы установить анархию, нужно перевоспитывать людей и внушать им ценности равенства и свободы. Но как это сделать? Ведь в нашем обществе процветает ксенофобное настроение. Ну, літаральна, вось наступныя там хвіліны я і расказваў, як гэта зрабіць. Аб'ядноўвацца, нешта рабіць разам, ствараць трывалыя, устойлівыя нізавыя структуры. Гэта самы ідэальны шлях. Ён жа самы складаны, ён жа самы марудны, ён жа далёка не заўсёды самы эфектны, да? Ну там многім гэта падаецца нудным, нецікавым, прасцей лямпачку кінуць, да, там сесці за яе, прасцей паклеіць улёткі і хадзіць лічыць сябе класным рэвалюцыянерам, да? А вось гэта выбудоўванне гэтых гарызантальных структураў, знаёмстваў, практык узаемадапамогі, гэта куды больш марудна, гэта не так яскрава, не так выразна, не так рэвалюцыйна, аднак гэта куды больш эфектыўна. Ось, гэта не да таго, што не трэба ўлёткі клеіць. Трэба і ўлёткі клеіць. Можа, у якіхсьці сітуацыях і лямпачкі трэба кідаць. Проста я падводжу да таго, што ёсць рэчы розныя па эфектыўнасці. Если ты пытался спорить с сексистами, напевно, мало имелось на увазе, расистами или гомофобами, мог заметить, что это бесполезно. Как перевоспитывать тех, кто не хочет перевоспитываться? Уласным прыкладам. Просто рабі тое, што лічыш патрэбным, і калі людзі пабачаць, што ты робіш правільна, што ты робіш эфектыўна, што гэта дае плён, што гэта на дабро, яны пойдуць за табой і будуць за табой паўтараць. То бок не трэба ніякіх выхоўванняў, там не ведаю, тым больш ты там, ну, там часта выкарыстаў слова перевоспитываць, да? Ну, ты любіш, калі цябе там выхоўваюць. Вось я прыйду такі і скажу: так, Влад, ну-ка перестань там рабіць там то і то, а цяпер я цябе научу, як рабіць трэба, а ты сядь і слушай. Ну, то бок адразу займаеш пазіцыю выхавацеля. Так, я таксама згодны, што, ў прынцыпе, ну, з аднаго боку, гэта парадзігма правільная. Мы пытаемся людзям данесці нашы каштоўнасці. Аднак, калі мы становімся ў пазіцыю менавіта выхавацеля, ну, каму гэта спадабаецца? Таму проста вядзі дыялогі, паказвай, што ты адэкватны чалавек, паказвай, што твае каштоўнасці прыносяць рэальную карысць, паказвай пазітыўныя прыклады. Што я тут расказваю? Возьми, паглядзі відос 6 правил спора с обывателем. Зараз я кіну гэты відос табе адмыслова вось для цябе кіну у чацік. Я адмыслова запісваў відос аб тым, як размаўляць анархісту, як спрачацца з людзьмі, так званымі абывацелямі, да, якія не падтрымліваюць нашыя погляды. Вось, запісаў для гэта адмысловы відос. Зараз я яго табе скіну. Одну секунду. Ну дзе ж ён? Вот, 6 правил спора с обывателями. Вось глядзі, и там будут отказаны твои пытания. Так, Григорий Антонов. А что если после всего волонтерства держава скажет: видите, как это мы всем помогали, и ни слова про волонтерство? А тут вот что классно. Что, ну, яны могуць сказаць, як яны больш скажу тебе за тое, яны так і скажуць, і па БТ ўжо гэта гавораць. Аднак у дзяржавы зараз няма манаполіі на інфармацыю. Таму тое, што яны скажуць, гэта адно, а тое, што людзі на працягу некалькіх месяцаў чыталі ў тэлеграм-каналах і на сайтах незалежных СМІ, гэта зусім другое. І тое, што людзі бачылі, што ім прыязджалі валанцёры,
так званая пятая колонна, да, грамадзянская супольнасць, а не журналісты БТ, блин, і не міліцыянеры, умоўна кажучы. Людзі ж таксама гэта ўсё бачаць, яны не дурні. Таму да, какая-то частка грамадства, яна поверить, о, действительно, государство помогло, там може бабки кели подъезды, не ведаю ці хто. Аднак пераважная большасць людзей, яны ж ўсё выдатна бачаць і разумеюць, і БТ ўжо не мае той сілы, якой яна мела 10 год таму. Таму за гэта апошняе, за што трэба перажываць. Так, сябры, я зараз адлучуся на 1 хвілінку, бо я сижу ўжо тут з вами даволі такі доўга. Адлучуся ў прыбіральню. І зараз вернуся, і мы з вами працягнем наступнае пытанне. Ось, пакуль прыкрыю камеру. Роўна хвілінка, не разбегайцеся. Так, ну что, погнали далей. Два чалавекі ўсё ж таки збеглі. Ну і ладно. Так. Павел, чытаў Бакуніна і Крапоткіна, і дагэтуль не магу паверыць, наколькі прадбачлівы можа быць чалавечы розум. Ну да. Григорий Антонов, что-то донатов нет. Ну, у людей нема грошаў, тут складана іх за это асуджаць. Дарэчы, многія людзі, ну не многія, некаторыя донацяць ужо, калі глядзяць стрым у запісу. Вось. Так, ну пагналі далей. Да, сябры, што там па нашаму розыгрышу? Ніхто не дагадаўся, ніхто не хоча кнігу «Фарбы паралельнага свету» за бясплатна, ніхто не хоча... Я экстрэміст, ладно, давайте я дам падсказку. Імя гэтага чалавека, майго двайніка антыпода з ЗША, начинаецца на «Р». Чу-ду-ду-ду. Імя і псевдонім. П'ю гарбату моцную з малаком. Но это не шифер, это просто такая. У турме называется купчик. Моцная гарбата, каб так, збадзёрыцца трохи. Дарэчы, у мяне, уявіце тэмпературу учора ў сябе намераў. Ну, невялічкая, правда. 37 была, да. І вось зараз уже другі дзень, так, у межах 36,8, 37. Не ведаю, што это, блин, просто. Ну і такая слабасць, ведаеце. Аднак хваробу хваробамі, а стрымы трэба праводзіць. Бо я абяцаўся, што кожныя 2 тыдні буду рабіць, і пакуль не будзе там зусім жорсткіх форс-мажораў, я вырашыў, пакуль зусім уже там не злягу, буду праводзіць, буду з вамі. Вось. Не ведаю, можа каранавірус ужо ў мяне. Так, ладно, давайте далей. Зараз пра ОПЕК. Ну, я вам просто суммирую ту інфармацыю, якую я знайшоў у экспертаў, у аналітыкаў, і раскажу, як гэта... Раскажу розныя версіі, да, бо ёсць розныя погляды, што там з нафтай зараз адбываецца, і раскажу, як, на мой погляд, гэта адлюструецца на Беларусі.
значыцца, зараз у ОПЕК гэта краіна, не краіна, гэта арганізацыя краінаў экспарцёраў нафты. Значыцца, зараз там 12 краінаў. Расіі у іх няма. Аднак ёсць ОПЕК+, дзе акрамя вось гэтых 12 яшчэ ёсць краіны, якія таксама дафіга нафты дабываюць. І гэта Расія, Азербайджан і Казахстан. Яны у ОПЕК+. І было не так давно абрушэнне коштаў на нафту, то бок проста яны рухнулі. І ніхто не ведае, ну як ніхто не ведае. Ёсць розныя версіі, чаму яно рухнула. Значыць, па адной інфармацыі з-за таго, што Саудаўская Аравія рэзка нарасціла аб'ёмы вытворчасці, да? Па другой, з-за таго, што упал попыт у сувязі з каранавірусам. І па трэцяй, з-за таго, што Расія зрабіла такі манёвр, што Ігор Сечин падкаціў да Пуціна і кажа, маўляў, што пры кошце на нафту ніжэй за $40 за барэль дабыча сланцавай нафты ў ЗША будзе не рэнтабельнай. Таму давайте зараз мы это амерыкосам дадзім, што называецца, да, як ватнікі любяць казаць, і пакажам ім, што мы тут Расіюшка самая моцная краіна на свеце. Ну, як гэта звычайна бывае, хацелі даць амерыкосам, да, далі самім сабе. І у выніку Расія ў крызісе, усе ў крызісе, а Амерыкі, ў прынцыпе, ім нармальна. Яны гэтых долараў заўсёды могуць надрукаваць колькі хочуць. Вось, гэта было абрушэнне, там, прыкладна месяц таму, да, па розных версіях, па розных прычынах. Вось. І зараз, літаральна пару дзён таму, Расія і Саудаўская Аравія ўсё ж такі дамовіліся аб скарачэнні здабычы нафты, што мусіць у тэорыі падвысіць кошты. Таму што, ну, вы разумееце все, што Расія гэта нафтавая дзяржава, асноўную долю яенных прыбыткаў складае якраз гэты экспарт нафты, бо ў іх няма ні высокатэхналагічнай вытворчасці, ні там чагосьці іншага, з чаго можна было б атрымоўваць у бюджэт прыбыткі. Таму яны жывуць на нафце і на газе. І вось яны ўрэшце дамовіліся з Саудаўскай Аравіяй. Там яшчэ быў невялічкі такі рамз з Мексікай. Яна адмаўлялася падпісваць гэтую паперку аб скарачэнні здабычы нафты, а потым пасля кансультацыі з ЗША ўсё ж такі пагадзілася. І зараз кошты на нафты мусілі прям падрасці, да? Я зараз яны склалі, вось я глядзеў на апошніх таргах 9 числа, в пятніцу гэта было, по-моему. Зараз пачакайце, гляну. Не, 10-го мусіць, 10-го у пятніцу на апошніх таргах было $22 за барэль, это WTI, не нафта. А да гэтага было у самым нізе, на самым ніжнім узроўні $20. Ну, то бок рынок, як кажа вось этот Мілов, да, это аналітык этого Навальнага, рынок не быў уражаны гэтым пагадненнем. То бок не падрасло там ні 1,5, ні 2 раза, і дзіўна спадзявацца, што кагось, там тую ж Расію зараз гэты рост на $2 ён уратуе, бо яны там у бюджэт закладвалі куды большыя кошты на нафты, і зараз у іх просто весь бюджэт сыплецца, і па выніку будзе са страшным дэфіцытам. Вось. І як гэта разумець, як гэта трэба ацэньваць? Значыцца, ну, ось, па-першае, я хацеў бы заўважыць, што калі версія з Сечыным гэта праўда, то Расія проста распісалася ў поўнай сваёй няздольнасці рабіць будь-якія шматхадовішкі, да? Быць такім рэальна істотным гульцом на міжнароднай арэне. То бок яна не грае істотнай ролі як здабытчык нафты і як геапалітычны гулец. Ну, я вам кажу, што калі б у них не было ядзернай зброі, я думаю, увогуле б ніхто з Расіі асабліва не лічыўся. Проста б расцэньвалі б як сыр'явую калонію Захаду. Вось, і таму што, ну, вось гэта жэсту ніякага профіту яны не атрымалі. І нават зараз, падпісаўшы дамову з Саудаўскай Аравіяй, профіту няма, і, як кажа Мілов, яго хутчэй за ўсё і не будзе. Скарачэнне попыту на нафту складае зараз, па ацэнках эканаміста, 27 мільёнаў барэляў за дзень. То бок раней, гэта, па-моему, там... Не памятаю, ладно, пойдзем далей. Так, секунду. Что-то я троху наблытаўся ў лічбах зараз. Вось, так, да. Скарачэнне попыту складзе 27 мільёнаў барэляў на дзень. А ОПЕК, вось гэтая дамова, яны дамовіліся аб скарачэнні на 10 мільёнаў барэляў на дзень.
Так, да, аб скарачэнні дабычы нафты на 10 мільёнаў барэляў на дзень. То бок, разумееце, гэта ўсяго, ну, лічы 1/3. То бок, гэта выглядае так, што ОПЕК спрабуе угнацца за падзеннем попыту і ўжо падстроіць сваю картэльную палітыку пад тое, што фактычна эканоміцы ўжо не патрэбна столькі нафты. Але ў іх не атрымоўваецца падстроіць. Ну, окей, калі б яны, напрыклад, скарацілі на 27 мільёнаў барэляў у дзень здабычу, і 27 мільёнаў барэляў у дзень складае падзенне попыту, то было б зразумела. То на то бы і прыйшлося, правільна? І рынок быў бы ў раўнавазе. А тут, разумееце, што яны могуць скараціць толькі на 10, а попыт падае на 27. То бок, вось гэта такі добры аргумент для лібертарыянцаў, да, што рыначак парішае. І тут он рішает і паказвае, што рэальна магчымасці гэтага картэльнага змовы, гэтай картэльнай вельмі абмежаваныя. І ёсць такая версія, што ў прынцыпе гэтая вся ОПЕК, яны не могуць у дадзеным выпадку рэальна рэгуляваць кошты на нафту. Што яны не маюць такога моцнага ўплыву на рынок, і все гэтыя дамовы, вся эта фігня, па-першае, гэта не выконваецца. Па-другое, яны не маюць належнага ўплыву на рынок. І рэальна такі пункт гледжання мае рацыю, бо, як вы бачыце, падпісалі они з Саудаўскай Аравіі, мы скарачаем здобычу нафты, зараз усіх будзе ажыятажны попыт і падрасце кошт. Хрен там было. $22 за барэль замест 20. Ну што это такое? Вось. І кажуць, той же Мілов кажа, што здзелка гэта яна апрыёры невыканальная. Нават у гэтым фармаце яна не будзе выконвацца гульцамі. Таму што, па-першае, 10 мільёнаў барэляў за дзень гэта вельмі вялікае скарачэнне. Яго зрабіць тэхнічна нерэальна. У прыватнасці, ў Расіі прыйдзецца кансерваваць дзесяткі тысяч скважын, што само па сабе вельмі дорага стоіць. А потым трэба іх яшчэ раз кансерваваць. Ну, то бок, разумееце, гэта вельмі невыгадна. Да таго, што ў Расіі зараз няма лішніх грошаў. Па-другое, гэта зараз падзенне попыту складае 27 мільёнаў барэляў на дзень. А потым яно будзе яшчэ больш і больш прасядаць эканоміка. Такім чынам яшчэ менш і менш нафты будзе патрэбна. І такім чынам гэтае пагадненне яно не уганяецца за рэальным падзеннем попыту. Вось. І эканоміка прасядае хутчэйшымі тэмпамі, і ОПЕК не паспявае рэгуляваць гэта належным чынам. Ну, я думаю, все разумеюць, да, адкуль падзенне попыту на нафту, бо ў сувязі з гэтым каранавірусам іншым, значыцца, па-першае, першым стала менш нафты і нафтапрадуктаў патрэбна Кітаю, да, таму што там у першага, ну, не скажу, што спынілася эканоміка, але моцна затармазілася, да. А потым гэта пайшло па ўсім свету. Глядзіце, авіяперавозкі зараз, ну, практычна ў 0 упалі. Вы там, хто глядзеў мапу, да, ёсць такая цікавая мапа, колькі самалётаў раней летала, колькі зараз. Ну, не ведаю, там больш чым у 2 разы склалася... Так, незручна трохи. Вось, больш чым у 2 разы склалася падзенне авіяперавозак, да? То бок гэта турыстычная галіна цалкам у мінус ушла. Тое ж самае аўтатранспарт. Многія краіны, многія гарады на локдаунах, і гэта значыць, людзі меней ездзяць. Турыстычная індустрыя вся там нафіг ушла. І, канешне ж, частка проста індустрыі вытворчасці, яна зменшылася, бо людзей меней грошай, яны меней купляюць, меней ходзяць па крамах і гэтак далей. Вось. І вы ведаеце, цікава, калі рыхтаваўся да стрыма, я паглядзеў там розных аналітыкаў, розныя меркаванні, там, ну, такіх і замежных, да, там на ангельскай мове чытаў, і адна агульная рысава ў іх усіх. Ніхто не ведае, што будзе далей. То бок яны рэальна не ведаюць, ну, да чаго рыхтавацца. То бок усіх ёсць толькі здагадкі. Ніхто не выдае такога дакладнага прагнозу на будучыню. Ну, адпаведна, і я не магу, конечно, здаць, я не такі ўжо там вялікі эканаміст, да. Аднак такія магчымыя вектары далейшага развіцця мне падаецца верагоднымі. Наступнае гэта то, што глобальна інвестары пачнуць зараз больш інвеставаць у электратранспарт і зялёныя тэхналогіі. Чаму? Таму што, хутчэй за ўсё, гэтае падзенне коштаў на нафту, яно доўгатэрміновае. І нават калі яны будуць ужо ўзнаўляцца, яны, канешне, падымуцца ў будучыні. Адна невядома калі, можа праз паўгода, можа праз год. Нават калі будуць узнаўляцца, гэта ўсё роўна не будзе, хутчэй за ўсё, ўжо рост там да 100%. Ёсць такое меркаванне. Я думаю, яно, ну, рэальна мае права на жыццё. Вось, таму зараз інвестарам, гэта людзі рэальна з баблом, якія раней скуплялі там акцыі нафтавых кампаній, зараз ім проста выгадней
скупляць акцыі і інвеставаць у зялёныя тэхналогіі, бо відавочна, што яны будуць больш прыбытковымі, альбо проста трэба кудысьці грошы укладаць. Явно, што не ў стратную галіну нафтавую. Па-другое, адваротны эфект можа быць, яны троху, гэта два прагнозы, яны троху ў супярэчанні адзін з адным, да? Аднак усё ж такі магчыма большая манапалізацыя рынку. Тое, што моцныя, вялікія нафтавыя кампаніі, яны паскупаюць малейшыя. У прынцыпе, для капіталізма манапалізацыя, пастаянная тэндэнцыя на манапалізацыю рынку, гэта натуральная рэч. Гэта адбываецца ўжо шмат стагоддзяў. Вось. У доўгатэрміновай перспектыве я лічу, што нізкія кошты на нафту гэта добра для Беларусі. Па-першае, гэта аўтаматычна зніжае імперскія амбіцыі Масквы. То бок наша незалежнасць робіцца ў большай бяспецы ад гэтага. Бо чаму, што на фінансаванне любых імперскіх амбіцый патрэбныя грошы. То бок Расія влезла ў Сірыю, ў Украіну, гэта дзесяткі мільёнаў долараў штодзень. Новая там, крый божа, вайсковая аперацыя, ці нават проста гібридная аперацыя ў Беларусі, гэта таксама будзе каштаваць вялізных грошаў. Калі іх не будзе, то хутчэй за ўсё і аперацыі не будзе. Ось. Па-другое, нізкія кошты на нафту таксама б'юць па нашым бюджэце і робяць Лукашэнку больш згаворлівым, а нашу палітыку больш шматвектарнай. Гэта значыць, што ён будзе вымушаны дамаўляцца з Захадам, будзе больш дамоваздольны, будзе менш такім самаўпэўненым, бо мы памятаем, што пік пахаладання з Захадам, Заход заўсёды прыходзіўся на той час, калі яго найлепш спрацавала Расія. Нам зараз, экстрэмістам, нам карысна, каб Лукашенка імкнуўся ўсядзець на як мага большай колькасці стульев, бо это адразу аўтаматычна падвышае, паляпшае сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Хто сочыць за нашай палітыкай, выдатна ведаюць, што як гэта працуе, не буду пераказваць, що это працягваецца ўжо шмат год. Аднак жа, конечно, мінусамі расплаты за гэта стане рэальнае падзенне доходаў беларусаў, падзенне ўзроўню жыцця насельніцтва. І цікава, што если раней мы маглі беларусы выехаць на заробкі ў Польшу ці ў Расію, ці яшчэ куды, глядзіце хутка яшчэ ў Украіну беларусы паедуць на заробкі, то зараз гэта немагчыма, таму што межы зачыненыя. Такім чынам, імбрык гэты, у які заўсёды там праз гэты носік выходзіў пар, ён зараз зачынены з усіх бакоў. Гэтыя людзі абяздоленыя, яны мусяць варыцца вось здесь, вось тут без грошаў, без перспектываў, без магчымасці нават выехаць кудысьці. І гэта стварае, канешне, даволі выбухова небяспечную сітуацыю. Гэта для нас добра з аднаго боку, з іншага боку, не хацелася б, як Ленін, казаць, чым горш, тым лепш, што чым бяднейшыя людзі, тым яны больш здольныя на бунт, на пратэст. Аднак па ўсім яно так і выходзіць у Беларусі. Хаця вось гэтае збядненне, не думайце, што я гэтага застрахаваны, як блогер, гэтае збядненне б'е і па мне. Вось рэальна, бахнуў крызіс, людзі сталі меней данаціць. І я гэта таксама адчуваю. Мой узровень жыцця зараз мае тэндэнцыю на прасяданне, такое. Аднак, тым не менш, на жаль, беларусаў гэта так працуе, што пакуль ім не залезеш у кішэню, пакуль яны не збяднеюць, яны пратэставаць не пачнуць. На жаль. Вось. І яшчэ такой магчымы пазітыўны вынік гэтага падзення кошту на нафту, гэта што калі гэтая сделка не будзе выкананая, а многія кажуць, што яна не будзе выкананая Расіяй, то яна пасварыцца з Саудаўскай Аравіяй і са сваімі партнёрамі па ОПЕК+. А гэта значыць зніжэнне аўтарытэту і прэстыжу Расіі на міжнароднай арэне, зніжэнне даверу да Расіі як да гульца, і гэта для нас таксама добра. І такім чынам Расія, калі гэтая сделка сарвецца, Расія ўвогуле пазбавіцца будь-якіх інстытуцыянальных інструментаў уплыву на нафтавы рынок. І гэта класна. Чым менш уплыву ў Расіі, тым лепш для нас. Вось такія справы. І у нас астаўся апошні пункт 4 пра майго двайніка, але спачатку я пачытаю чацік, што вы там напісалі мне. Владимир Горбачев, вечер в хату, братан. Здорово. Рональд Рейган, да. Привіт, Мікола. Артем Румянцев пишет. Привіт, Мікола. Як думаєш, падзення цін на нафту, пандемія... Прабачце, я не вельмі добра па-украінску чытаю, калі памылкі будуць. Пандемія коронавіруса на додачу санкцый
Через це падає економіка, чи це змусить Путіна вивести війська з Криму та Донбасу? Хутчэй за ўсё не. З Крыму дакладна не, бо гэта будзе для яго проста такая унутрыпалітычная смерць. Калі ён зараз аддасць Крым пад ціскам эканамічных абставінаў, гэта для яго, не ведаю. Гэта будзе падзенне рэйтынгу проста ніжэй за плінтус. З Донбасу пасля доўгага гандлю, пасля там вялікіх прэферэнцый, пасля абяцанняў зняць санкцый, так, магчыма, выведуць войскі, а гэтых мясцовых гоблінаў проста аддадуць на разрыв украінцаў. Магчыма, там пару десяткаў самых давераных, самых такіх преданных, которых можна будзе скарыстаць у якасці апрычнікаў потым у Расіі, Пуцін забярэ себе, вытаргуе, выгандле іх у Украіны. Аднак жа астатніх, да, проста аддасць гэтых апалчэнцаў так званых, аддасць Украіне. Вось. Так што Донбас магчыма, але гэта трэба зусім кепскія абставіны. А Крым дакладна не. Крым адыдзе Украіне, я думаю, толькі з развалам Расіі канчатковым. Так. Што, ніхто не угадал, што ў мяне за двайнік. Карацей, ладно, тады глядзіце гісторыю. Cool Story, слухайце. Называецца мой YouTube канал Radix, да? І у мяне есть таксама другі замежны канал англамоўны, называецца Radix International. Чаму Radix? Таму што гэта корень слова радикальны. Radix это корень па-лацінскі, да? То бок корень радикальны, я імкнуся глядзець у корень рэчаў, імкнуся дакапвацца да сапраўднай прычыны, і несці і прапагандаваць перамены карэнныя, не касметычныя павярхоўныя, а рэальныя карэнныя перамены ў нашым светаўспрыяцці ў арганізацыі грамадства. Вось назваўся я Radix. Тут пару дзён таму мне таварыш кідае, кажа, вось у цябе гэты чэл, карацей, яго таксама называецца Radix, ягоны блог і ягоны сайт. І адкрываю я ягоны сайт, спасылку, якую мне кінулі, і хто там? Хто б вы думалі? Барабанная дробь. Ричард Спенсер. Калі вам гэта ні аб чым не кажа, то я вам раскажу. Ричард Спенсер гэта амерыканскі альтрайт, лічыўся аднім з лідараў руху альтрайт пэўны час, неанацыст, ад'яўлены антисеміт, расіст, то бок чел, які агітуе за мірныя этнічныя чысткі, які кажа, што афрыканцы атрымалі профіт ад рабства, таму што іх з кепскай Афрыкі забралі ў добрыя умовы ў ЗША. Уяўляеце, якія мазгі ў чалавека. То бок такі вельмі маргінальны расійскі персанаж, да, і у яго там адзін раз CNN, по-моему, ўзяла інтэрв'ю, так нават на CNN пачалі нападаць за гэта, што якого хрэна вы это адмарозка бярэце інтэрв'ю. Аднак жа ён такі, у него такі вобраз, такі імідж такога адукаванага, ён реально PhD делал у адным з універсітетаў, не дарабіў, правда, адукаванага такога, не там вулічнага бана, які там зігі кідае, там б'е, а не, вось ён нават адмаўляе, што ён неонацыст, ён кажа, я там белы ідэнтыярыст, по-моему, так ён себя называе, ён кажа, не, я не нацыст, я просто за тое, што вось розныя расы, гэта як розныя пароды сабак, вось мы такія, а яны такія, і усе мусяць жыць порознь, і мы, вось, конечно ж, лепшыя, вось. І ён, то бок, стварае такі вобраз культурнага, адукаванага, нібыта как рукапажатнага нацыста, да? Бо вы ведаеце, што ў кансенсусе такім грамадзянскім заходніх грамадстваў неонацызм, расізм гэта вось нешта на адным узроўні з педафіліяй, да? То бок абсалютна непрымальна, абсалютна агідна. Аднак ён стараецца гэты імідж разбурыць, што ён, то бок, такі весь з себя такі прылічны, такі франтаваты, такі прылізаны ў касцюмчыку і вось такім з сур'ёзным тварам размаўляе пра трэба этнічныя чысткі. Правда, мірныя. Вось, такі, карацей, мерзкі персанаж. І чым ён праславіўся? Пару год таму, падчас таго, як ён даваў інтэрв'ю, падчас аднаго з мітынгаў недзе ў ЗША, я ўжо не памятаю, то быў нацысцкі мітынг, ты антифашысцкі мітынг. Карацей, такое, іх звычайна ідуць разам, да, дзе мітынгуюць нацысты, там і антифашысты. Ён атрымаў прама па твары. І зараз гэта відэо вельмі завірусілася ў інтэрнэце, і зараз я вам яго пакажу. Зараз.
Ой, секунду, нечто у меня тут... О, открылось. Neo-Nazis don't love me. They kind of hate me, actually. Following the KKK, neo-Nazi. Those people don't like me, Are to you be like honest. the hipster version of the neo-Nazi movement? It's Pepe's become kind of a symbol. Kind of a symbol. Ось, карацей, так ён атрымаў у свой неонацистский. Ось, спадзяюся, што там відэа нармальна было бачна, напішыце, калі ласка. Ось. І зараз я вам пакажу ягоны... Ось так выглядае ягоны YouTube канал NPI Radix, да, бачыце, вось, блин, одна фамилия, точнее, тёзка, да, вось тёзка у меня знайшоўся. NPI — это National Policy Institute, гэта ён спрабаваў такі think tank зрабіць. Бачыце, 20 тысяч подписчиков, да, насамрэч для ЗША это катастрафічна мала, хаця ён вядомая асоба, ён вельмі там завірусіўся, да, 20 тысяч подписчиков, ну, ведаеце, у нас у рудабельскай паказухе, да, якая беларускай, да, якая расказвае про тое, як, не ведаю, чыноўніца з выканкама пайшла сябе у абедзенны, у працоўны час купіць там труселя у універмаге. Яна амаль столькі ж мае падписчикаў, да, гэты канал, да. А тут чувак, які там, типу, ніхреновы правы інтэлектуал, не нацыст, ну, тыя ж там 20 тысяч подписчиков. Ну, вельмі слаба, да, насамрэч, што гэта кажа аб тым, што неанацызм явна не ў трендзе. Вось, а так выглядае ягоны сайт. Зараз. Так выглядае ягоны сайт, таксама Radix, бачыце, вось. Карацей, я ўсім буду казаць, што гэта ён у мяне стырыў назву, карацей, вось. Ну, жарты жартамі, а я падумаў, што насамрэч для англамоўнай аўдыторыі мусіць прыйдзецца назву канала памяняць, каб не было блытаніны. Дарэчы, вось, што датычна гэтага відосу, да, вось, дзе яму далі па пашчы, многія, это потым узняла такую вялікую дыскусію ў грамадстве, ці можна біць нацыстаў, да, ці можна біць за словы, бо сапраўды ён як бы адносна іншых нацыстаў, ён такі бескрыўдны, у тым плане, што ён ні на кого не нападае, ён, па-мойму, нават не заклікае да гвалту, хаця яго там лавілі неаднаразова, як ён і зігі кідаў, як ён там крычаў всякую херню, там расійскія абразы нейкі, да. Аднак ён сам нікога не б'е, ён сам нікога не забівае, бо, ну, вот многія нацысты, да, там вы, можа, памятаеце, і в Новай Зеландіі, да, там, і вось падчас маршу ў Шарлоттсвіле, да, у ЗША там наехал нацыст на толпу пратэстоўцаў, яны реально забіваюць, то есть забойствамі займаюцца. А вось ён так і не, он такой просто інтэлектуал, ён просто, в прынцыпе, увесь шкода вся толькі ад ягоных слоў. І потым была вялікая дыскусія аб тым, ці мажліва ўвогуле біць за словы, а ці не апускаюцца антыфашысты тым самым да ўзроўня нацыстаў, да, калі гэта робяць. Ну, гэта для мяне таксама такое спрэчнае пытанне, да, тут 50-50, да. Аб гэтым можам як-небудзь у іншы раз паразмаўляць, бо гэта вельмі такія шырокае пытанне. У меня, дарэчы, ёсць зноў жа артыкул на гэту тэму, называецца ці трэба дыскутаваць з нацыстамі. Вось, калі хочаце, калі камусьці трэба, скажыце, я ў чаце скіну. Вось, ну, в прынцыпе, гэта ўсё, што я хацеў вам сёння расказаць. Кніжка «Фарбы паралельнага свету» і «Цішотка я экстрэміст» застаецца ў мяне. Ха-ха-ха. Ладно, я жартую, калі вам трэба, пішыце, канешне, прадам па рынкавым кошце. Вось. Ну, буду у будучыні яшчэ нейкія розыгрышы муціць. Так. Отлично было видно. Так, все было бачно, выдатно. Так, я ведаю, што ў радбелкі 17.1, но таму я і кажу прыкладна, амаль там 20 тысяч, амаль тая ж колькасць. Вось. Ну ладно, давайте ваши пытанні напрыканцы апошнія, бо калі пытанняў няма, то будзем ужо па крысе закругляцца.
Так, просять посилку, зараз дам. Одну хвилинку, шукаю артикул. А, ось, да. Ці треба дискутувати з ультраправими. Ось артикул. Алексей Шестакович, когда коммуну организуешь? Блин, для коммуны насамрэч трэба нормально грошаў. То бок гэта, самі разумееце, гэта трэба дзесьці купіць дом, пабудаваць там мінімальную автаркію, да, каб, ну, прынамсі ў плане энергіі, электраэнергіі і ў плане харчавання не залежыць ад навакольнага свету і ад капіталістычнага рынку. То бок, калі ў мяне будзе некалькі, хаця б 40-50 тысяч долараў, якія я мог бы на это патраціць, тады я арганізую камуну. Вось. Мікола, дзівіўся я, твоє інтэрв'ю Белсату непагана выйшла. Дзякуй. Дзякуй, стараўся. Так, ну што, калі пытанняў больш няма, то тады будзем зварочвацца. Яшчэ раз, сябры, нагадаю ўсім, да, заскочце ў апісанні відэа, там мае апошнія відосы за месяц. Калі ласка, вось, хто яшчэ не разбежаўся, мы яшчэ не скончылі, возьміце, лупаніце гэтаму стрыму лайк. Вельмі вас прашу, каб яго пабачылі паболей народу. Вось, і нагадываю вам, заглядзіце ў апісанні стрыму, там все мае апошнія працы за тыдзень. Вось, рабіцеся патронамі, калі вам падабаецца, што я раблю, данатце, подписывайтеся на мои сторонки в соцсетках. Унізе ў апісанні відэа таксама чатик «Дапамога Беларусь». Подключайтеся до гэтага чатику, рабіцеся валанцёрамі, дапамагайце сваім бліжнім, дапамагайце тым, хто побач. Не трэба ўсім рабіцца нават анархістамі, хаця бы рабіцеся проста сумленнымі і шчырымі людзьмі, якія не праходзяць, бачыцеся, не праходзяць міма, бачуш. Ой, загаварыўся ўся. Калі бачаць несправядлівасць, калі бліжняму патрэбная падтрымка, зацікаўцеся ў сваіх суседзяў. Можа, у вас побач старыя жывуць. Не саромецеся, пазваніць у дзвярны званок, запытацца, скажыце, што вам трэба. Можа, кагосьці трэба вам, можа, маскі, можа, антысептик, можа, вам трэба схадзіць у краму, дык маякуйце. Вось прыходзьце на Food Not Bombs, так, прыносьце маскі, заўсёды патребныя маскі, заўсёды ім патрэбныя грошыкі нейкія невялічкі. Няма грошыкаў, не праблема, падключайцеся да гатоўкі ежы людзям. Раздрукоўвайце ўлёткі, магчыма, няма грошаў на друкаванне ўлётак, напішыце ў чатик, вам можа прадаставіць іх, вы самі раздрукуеце, расклеіце ў сябе па пад'ездах. Усё, што загодна можна рабіць, нават не маючы грошаў, і кожны гэты крок, кожны гэтай цэглачка, якую мы ставім, гэта ўсё цэглачка ў дом новага міра, новага свету, у якім мы будзем жыць. Свету ўзаемадапамогі, свету роўнасці, справядлівасці сацыяльнай, справядлівасці маральнай, свету, у якім нас не будзе ніхто душыць за іншае меркаванне, свету, у якім нас не будуць прымушаць рабіць тое, чаго мы не хочам рабіць, свету, у якім мы не будзем залежаць ад тых, у каго ёсць грошы, у каго ёсць пасады. Все гэтыя маленькія дзейнасці, маленькія актыўнасці па пераадоленню атамізацыі, все гэтыя маленькія актыўнасці па ўзаемнай дапамозе, гэта ўсё наш унёсак у пабудову лепшага самакіраванага грамадства. Не бойцеся гэты ўнёсак рабіць, гэта ўсё абавязкова дасць свой плён у будучыні. Верце ў свае сілы, верце у лепшую будучыню, і верыць у яе трэба чаму? Таму што мы яе ствараем зараз сваімі высілкамі. Тут і зараз мы не проста аб ёй марым, мы яе канкрэтна робім. І падтрымлівайце тых, хто ўжо нешта робіць. Там чалавек прасіў параіць іншых стрымераў. Ну, магу параіць Андрэя Павука з беларускіх і... Ну, такіх, каб былі мне блізкія ідэйна, я нават
Я нават і не ведаю, каго яшчэ параіць, менавіта са стрымераў. Ну, вось Андрэя Паўка, глядзіце, робіць цікавыя стрымы. Таксама ёсць цікавы праект «Выхад есть». Загугліце просто «Выхад есть». Яго робіць чувак Садонін. Забыл яго імя ўжо. Алексей, по-моему, Алексей Садонін. Але у яго ёсць адзін вялікі мінус, ён чырвоны. Ну, ён камуніст. Да. І ён такі вельмі любіць Савецкі Саюз, хаця часам яго і крытыкуе. І вось прямо некаторыя рэчы аж ух падгарае. Аднак, што ён добры, ён рэальна добры як аналітык, добры як даследчык і добры ў плане крытыкі капіталізму. Ягоную крытыку капіталізму я на 99% падзяляю. Абавязкова паглядзіце, хоць ён і чырвоны, паглядзець варта. Я думаю, вы не станеце камуністамі пасля таго, як будзеце глядзець яго. Аднак раю, вось «Выхад есть» і Андрей Паўк, гэта тое, што гляжу я сам. Вось. Ну да, «Серы кот». Дзякуй, што падказалі. Я яго не гляжу, таму што он вельмі шмат стрыміць, але за падказку дзякуй. Всё, сябры. Сканчаю. Дзякуй вялікі усім, хто быў побач. Праз 2 нядзелі на тым жа месцы, у тым жа час, калі я буду на свабодзе і я буду здаровы, абавязкова мы з вами сустрэнемся. Всё, верце ў сябе, верце ў свае сілы, давярайце бліжнім, змагайцеся з несправядлівасцю, будьце экстрэмістамі, думайце свабодна і дзейнічайце смела. Да пабачэння.